Беларусы ўзбунтаваліся супраць Лукашэнкі. Красаўцы Лукашэнкі дапамаглі турку расплюшчыць вочы. На Гомельшчыне рыхтуюцца да атак дронаў. Лукашысты знеслі яшчэ адзін помнік. Беларуска ледь не памёрла. Ад шчасця. Все, у меня сейчас инфаркт случится. Прывітанне. На канале Нехта Плюс галоўнае за дзень. Навіны па-беларуску пра нашу краіну. На нядаўняй нарадзе аб выніках работы беларускай атамнай станцыі Лукашенка згадаў маршруткі і чэргі на іх. Яго абурылі недахоп грамадскага транспарту на прыгарадных і міжнародных маршрутах. Таму смярдзючыя маршруткі трэба неадкладна замяніць на пахнючыя аўтобусы. Мы что, не можем заменить эти маршрутки, Александр Генрихович, автобусами? Надо заменить и все. Чего? Например, если мне пришлось бы ехать, не говоря уже там про Алену или Игоря, мы с удовольствием поедем на автобусе. Ну, потеряем мы 2 минуты, но живы будем и здоровы. Принято решение 15 автобусов вот, в ближайшее время. Я имею в виду, что в сетях люди обижаются. Стоят, особенно в часе пик, по 150 метров они пишут в очередях, чтобы на маршрутку втиснуться в эту маршрутку вонючую. Да рэчы, у Полацку ўжо ходзяць камфартабельныя аўтобусы. Не смярдзючыя, бо з вентыляцыяй у падлозе. Не паспеў Лукашенка загадаць прыбраць маршруткі, перасадзіць усіх на аўтобусы і электробусы, як тык-ток проста выбухнуў. За суткі відэа сабрала больш за 20 000 лайкаў і 1000 каментароў. І галоўнае, большасць людзей ідэю не падтрымала. Самы папулярны каментарый, больш за 5000 лайкаў, проста і жорстка. На маршрутцы хутчэй, не трэба іх прыбіраць. Людзі абураюцца. Ніхто не спытаў, што ім сапраўды зручней. Пасля 11 вечара пішуць, чакаем маршрутку і молімся, каб прыехала. А цяпер што, мерзнуць па 40 хвілін на прыпынку? Ёсць рэальныя страхі. Хтосьці піша, мне цяпер 20 кіламетраў пешшу праз лес. Іншыя дадаюць, калі б не маршруткі, усе б нікуды не паспелі. Асабліва тыя, хто штодня ездзіць з Малінаўкі ў Шабаны ці ў аддаленыя раёны. Для іх маршруткі часта адзіны прымальны варыянт без перасадак. Але ёсць і тыя, што падтрымліваюць Лукашэнку. Частка каментатараў кажа, правільна, маршруткі – это металалом. Прыводзяць аргументы пра бяспеку і камфорт. Аварый шмат, месцаў няма, смярдзіць, цесна, асабліва зімой. Аднак нават прыхільнікі прызнаюць, гэта не будзе працаваць, калі аўтобусы не стануць хадзіць часцей. А тут праблема. Паўкраіны скардзіцца, што аўтобусаў катастрафічна не хапае, як і кіроўцаў на іх. У Віцебску пасля 8 вечара наогул не выехаць, у Магілёве палова рэйсаў зрываецца. У Оршы аўтобусы ламаюцца, як старое карыта. У выніку людзі прыходзяць да разумнай высновы. Найлепшае рашэнне не забараняць, а дадаваць. Трэба і тое, і другое. А людзі самі выберуць, чым ім карыстацца. І вось тут сыходзяцца ўсе. Калі дзяржава сапраўды хоча зрабіць транспарт зручнейшым, трэба не забараняць маршруткі, а нармалізаваць аўтобусны парк. Бо пакуль што без маршрутак па ўкраіны проста не даедзе. Лукашенка бураўся, што маршруткі часта трапляюць у аварыі. Але ўжо пасля нарады, нядзельнай раніцай 16 лістапада пад Мінскам сутыкнуліся 2 аўтобусы. Здарылася это ў Лагойскім раёне сталічнай вобласці. Што праўда, кіроўцы аўтобусаў тут не вінаватыя. Як сцвярджаюць відавочцы, па дарозе бадзяўся конь, у якога ўрэзалася легкавое аўто. Гэта і справакавала сутыкненне аўтобусаў. Так што і з аўтобусамі бывае не так адназначна. Турэцкі журналіст Окай Депрем гадамі хваліў Лукашэнку і скакаў з аднаго прапагандысцкага канала на іншы, за што нават атрымаў прэмію імя Аміля Чэчкі, але ўрэшце атрымаў магчымасць пазнаёміцца з парадкам у Беларусі на ўласнай скуры. У верасні гэта года ў ягоную кватэру ўварваліся людзі ў цывільным, заламалі рукі і некалькі гадзін трымалі ў кайданках, без тлумачэнняў. Падчас дарогі Депрем наслухаўся ад красаўцаў усяго, ад здзеклівых выказванняў пра Турцыю і туркаў да абразаў у свой бок. Калі турак паспрабаваў паскардзіцца ў следчы камітэт, яго затрымалі зноў. Абвінавацілі ў нелегальным знаходжанні і адправілі на Акрэсціна. Там яго чакаў стандартны набор: перапоўненыя камеры, смурод, пастаяннае святло, клапы, адсутнасць душа і ежа як для жывёл. Праз 10 сутак яго прымусілі аплаціць уласнае ўтрыманне і дэпартавалі. Цяпер Депрем ужо ў Турцыі прызнаецца, колішняе захапленне Беларусі ў яго, мякка кажучы, выветрылася і як рукой зняло. Добра яшчэ, што выкінулі з краіны, а то магло скончыцца як з Эмілем Чэчкам. Як кажуць на Палешчы, даведаўся, па чым сыры ў мазыры.
Дарэчы, пра сам Мазыр не паспеў Лукашенко адкрыць там новы мост, як розныя зламычнікі пачалі яго псаваць. Мясцовыя міліцыянты ўжо звярнуліся да жыхароў праз мясцовае тэлебачанне, дзе пагражаюць страшнымі карамі тым, хто будзе шкодзіць на мосце. Пакуль міліцыянты ў Мазыры рыхтуюцца бараніць мост ад хуліганаў, мясцовыя энергетыкі рыхтуюцца да ўдару ўкраінскіх дронаў, а хутчэй за ўсё расейскіх. На Мазырскай ЦЭС 14 лістапада прайшлі вучэнні Гомельэнерга, і адна з галоўных сітуацый – ліквідацыя наступстваў удару дрона па паліўнай ёмкасці. Гэта першыя афіцыйныя вучэнні такого тыпу ў Беларусі. І тут ёсць нюанс. Мазырская ЦЭС і Гомельэнерга ўжо сутыкаліся з расейскімі БПЛА. Найгоршы інцыдэнт 27 лютага сёлета, калі шахет упаў на высакавольтную лінію. ЛЭП абарвалася, станцыю экстрана адключылі, а пры паўторным запуску здарыўся гідраўдар. У выніку 100-тысячны Мазыр больш чым суткі заставаўся без цяпла. І вось цяпер вучэнне на выпадак новага прылёту. Калі ад Лукашэнкі пацерпяць маршрутчыкі, то ад лукашыстаў пацярпеў помнік. На Астравеччыне яны знішчылі яшчэ адзін след нацыянальнай памяці. У вёсцы Слабодка дэмантавалі ўнікальны помнік паўстанцам 1863 года. Вялізны меч напалову ўбіты ў зямлю. Манумент паставілі ў 2013 на прыватныя грошы для 150-годдзя паўстання. На лязе былі выбіты словы «Каго любіш? Люблю Беларусь». То ўзаемна, а побач каталіцкія і праваслаўны крыжы. Цяпер ад помніка засталіся толькі каменныя пліты, зарослыя травой. Аўтар, скульптар Ігар Засімовіч, тлумачыў: падняты меч – заклік да барацьбы, апушчаны – памяць пра тых, хто загінуў. Але прарасейскія актывісты гадамі патрабавалі прыбраць манумент. І вось, яго больш няма. З мапы Беларусі знік яшчэ адзін сімвал нашай гісторыі. І праз 1,5 стагоддзя рускі свет ніяк не супакоіцца на этой зямлі. Дарэчы, церпяць не толькі помнікі, але сама гісторыя як навука. Пасля пратэстаў 2020 года ўлады прааналізавалі падручнікі гісторыі і перапісалі іх згодна новай канцэпцыі. У падручніку згаданы падпольшчык Караткевіч, але не згаданы пісьменнік Уладзімір Караткевіч, кнігі якога па сёння адны з самых папулярных у краіне. Васіль Быкаў згаданы мімаходзь, і толькі ў кантэксце таго, што ён быў удзельнікам ваенных падзеяў. А вось Лукашэнку у падручніку згадваюць ажно 46 разоў. Нічога не згадваецца пра сталінскія рэпрэсіі, масавыя дэпартацыі беларусаў у Сібір ды Казахстан, нацыянальны рух пачатку 90-х. Толькі плач аб развале Савецкага Саюза ды суцэльная пахвальба Лукашэнку. Трагедыя здарылася ў Веткаўскім раёне на Гомельшчыне. У выніку загінулі двое 18-гадовых хлопцаў. У ноч з суботы на нядзелю 18-гадовы хлопец, не маючы правоў кіравання, сеў за стырно «Опеля». Разам з ім быў яго сябра аднагодак. Разагнаўшы аўто, ён не справіўся з кіраваннем, вылецеў на абочыну і урэзаўся ў прыдарожнае дрэва. Удар быў такой сілы, што машыну разарвала на кавалкі. Хлопцы загінулі на месцы. Абодва былі непрышпіленыя рамянямі бяспекі. Паводле папярэдняй інфармацыі, незадоўга да паездкі маладыя людзі ўжывалі алкаголь. Здарэнне мела месца ў вёсцы Неглюбка, непадалёк ад мяжы з Расіяй. І напрыканцы пра добрае. Жыхарка Кобрынскага раёна на Берасцейшчыне знайшла сапраўдны клад. Грыбны. Я такое еще никогда не видела. Смотрите, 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 сколько их здесь. Их здесь просто миллион. Их здесь миллион с каждой стороны пня. И не пня. Ой, все, мне сейчас дурно станет, просто станет дурно. Смотрите. Господи. И дальше вот там вот растут. Боже, и вон там вот растут. Слушайте, это просто... Все, у меня сейчас инфаркт случится от счастья. Вось як не шмат трэба беларусу ці беларусцы для шчасця. На сёння ў нас усе навіны. Дзякуй за вашу актыўнасць. Гэта для нас вельмі важна. Калі вы ў бяспецы, падзяліцеся гэтым відэа, раскажыце сябрам, пастаўце падабайку, напішыце каментар. Да сустрэчы. І жыве Беларусь!